Праспект Незалежнасці сам па сабе і апоўдні мовіць гучна. Меркаванне нацыі можна пачуць, шпацыруючы менавіта тут. Адна з самых жывых артэрый краіны, як лакмусавая паперка. Як ставяцца беларусы да мовы сёння? Вельмі прыгожая наша мова, звучыць вельмі яна напеўна, можна так казаць. Часта яе слухаеце? Слухаю з вялікім задавальненнем, да. Справа ў тым, што беларуская мова, яна насамрэч абсалютна прадуманая, і ёсць беларускамоўныя школы, усе навукі самыя складаныя, усё абсолютно перекладается на белорусскую мову. То, что у нас есть двуязычие, как вам кажется, это хорошо? Это хорошо. Можем и так с вами поговорить. Да. И причем у нас же и русские, и белорусы практически в одном соотношении. Наверное. Очень замечательно отношусь, и это красиво, и всегда приятно слышать грамотную речь белорусских людей. И белорусы шануют белорусскую мову, с повагой относятся, как вам сдается? Мне кажется, что очень важно хранить. В современном мире дети уже немножко забывают этот язык, потому что его реже используют. Но считаю, что хранить нужно максимально, внедрять. Мне кажется, вот белорусскоязычные школы очень сильно этому помогают. Пакуль ідём да найбліжэйшай. Нават песняры Колас і Мулявін могуць здзівіцца, чаму ўвогуле ў краіне паўстае такое пытанне. Тут мірна і ў іх час квітнелі абедзве родныя нам мовы – руская і беларуская. Калі сапраўднаму беларусу ўсё зразумела, у тым ліку пасля знакамітага рэферэндуму 95-го года, то, страціўшы радзіму, здаецца, хутка сцерлі з памяці і абвяшчэнне родных прыпынкаў, і шыльдачкі на самых спакойных у свеце вулачках. Для нынешних властей белорусский язык – это что-то страшное, что-то, что не должно существовать. На практике делалось все, чтобы белорусский язык был исключен из системы общественной жизни, госуправления. Разговаривать по-белорусски было невозможно. Была такая политика делать все, чтобы была русификация, чтобы люди забросили свой язык, литературу. Люди, говорящие по-белорусски, считаются противниками режима и подвергаются арестам, штрафам, тюремному заключению по политически мотивированным обвинениям. Наступныя хвіліны паглядзім, што сапраўды робім са спадчыны сёння, мінуючы здрадніцкае браханне з-за кардона, што павінна ізноў расчуліць еўрапейскіх чыноўнікаў. Яны надзвычай моцна спекулююць на этой тэме, калі хтосьці там расказвае пра нейкія занядбанне ці знішчэнне гісторыка-культурнай спадчыны Беларусі. Я настойліва рэкамендую ўсім прачытаць дырэктыву нумар 12. Быў самабытны беларускі этнас, які стаў самабытнай беларускай нацыяй. У гэтай нацыі ёсць свая гістарычная спадчына, ёсць свая гістарычная дзяржаўнасць. Беларуская мова развіваецца, жыве і будзе жыць. Насуперак усім тым, хто лемантуе аб яе смерці. Заўчасна, панове, лемантуйце. Спачатку пагутарым наконт адукацыі на матчыны, і вось прыклад. Гімназія нумар 23, што ў цэнтры Мінска. Больш за 20 гадоў гэтая тэрыторыя нават фізіку з матэматыкай расшыфроўвае выключна тэрмінамі па-беларуску. Так, што выбіраеш? Біт, став, кропачку натискай. Наступнае пытанне, сядай наступнае. 7 – гэта не значэнне аргумента, а значэнне функцыі. Функцыя ў нас – гэта модуль X. Значыць, модуль ліку X. Піши. Беларуская мова гучыць на кожным уроку і па ўсіх прадметах. Сёння ў невялікім будынку 36-го года 460 вучняў. Вынікі штодзённай практыкі. Толькі паслухайце, як матчына ліецца. Дастаткова лёгка, тому што ўжо, калі ты, напрыклад, з першага класа і ў сям'і заўсёды на беларускай мове, то потым ужо не заўважаеш, там, няма ніякіх пытанняў. І дзесьці за межамі школы бывае цяжка успомніць нейкае рускае слово. Усе мае сябры ведаюць беларускую мову, і калі я пачну з імі размаўляць па-беларуску, то яны са мной пачнуць таксама размаўляць па-беларуску. Гэта, мне здаецца, наша першая мова, тому што мы беларусы ўсё-такі, і каб яны потым гэта перадавалі з пакалення ў пакаленне, як мы зараз гэта будзем рабіць. Павялічваецца і настаўніцкая, нават калі сваю працоўную кніжку прыносяць з рускамоўных устаноў.
Спецыялісты імкнуцца самастойна пашыраць кругагляд і павялічваць слоўнікавы запас. Я падтрымліваю зносіны з калегамі беларускамоўных устаноў і хочу сказаць, што кожная установа мае сваё развіццё і мае сваіх вучняў. Вось мы цяпер уже правялі сходы для бацькоў і дзедак будучых нашых першакласнікаў. І тое, што ў нас ёсць наш мікрараён, гэта дзеткі, якія замацаваны за нашай установай, зацікаўленасць да установы ёсць. Мы ўжо сёння гатовы набраць 2 класы, таму шансы навучацца па-беларуску ёсць. Беларускую мову ніхто не забараняе. Каля 42% устаноў агульнай сярэдняй адукацыі, школ, гімназій, ліцэяў ажыццяўляюць навучанне на беларускай мове. Абавязковая адукацыя на 2 дзяржаўных мовах у рэгламенце Кодекса аб адукацыі Беларусі. Часцей у профільнае міністэрства звяртаюцца не бацькі, а так званыя ананімныя псеўдадзеячы, не ведаючы, што кожная школа можа адбіраць і займацца адным з 30 распрацаваных факультатываў, падкрэслім, на мове. Мы не толькі не гаворым сёння пра некую палітыку па змяншэнню. Вучні ўсе абавязкова вывучаюць беларускую мову і рускую мову аднолькавай колькасці гадзін в установах адукацыі. Пасля 9 класаў яны здаюць абавязковы іспыт, дзе здаюць беларускую мову і рускую мову, а пасля 11 маюць права абраць цэнтралізованы экзамен па рускай або беларускай мове. Кожны 5-й вучань абраў здаваць цэнтралізованы экзамен па беларускай мове. Хто жадае, заўсёды знойдзе і магчымасць, і абставіны, каб мову вывучаць. Аспірант факультэта журналістыкі Хітоші Танака, што з Японіі, зрабіў гэта лёгка. Мой розум до нас усіх єднає спознання душою, спокваля, коренітельне, сильнітельне, лесная. Мілагучная матчына павінна адлюстроўваць і развіццё дзяржавы. Жывая мова з павагай да гісторыі, але не без эвалюцыі. У 2008 годзе Беларусь зрабіла беспрэцэдэнтны крок. Быў прыняты закон о правілах беларускай арфаграфіі і пунктуацыі. Надалі эталонны характар літаратурнай мове. Гэта як быццам суцешыла ўсе пласты грамадства. Бо да закона чаго толькі не вытваралі, шчыра казаць. І там вот эти клясы, і асіміляцыйныя мякасці і так далей. Ну не можа быць таго, каб мова вярнулася на 100 гадоў назад. Гэта з'ява польскай мовы. І мы все цудоўна ведаем, што напрыклад, па 39 год па стаўбцы паглядзіце. Да? Мы былі пад Польшчай. То зразумела, што вот такія нават і ў арфаграфічным плане былі пранікненні. І яны не тое, што такія, як то кажуць, натуральны мелі такі нейкі крок у беларускую мову, а штучны, прымусовы. Сфера справаводства хутка ўпітала сфармуляваныя нормы. Беларускамоўная прававая база створана. Рашэнне за парламентам прыняць адпаведны механізм для разгляду дакументаў на абедзвюх мовах. Тым часам вядзецца складаная праца ў інстытуце мовазнаўства пры Акадэміі навук. Адзін з праектаў, які выконваецца па даручэнні прэзідэнта, пераклад кодэксаў на беларускую. Праца непростая, паколькі юрыдычная тэрмінологія вельмі спецыфічная. Кожны кодэкс мае свае адметнасці і часам над падборам эквівалентаў да рускіх тэрмінаў таксама даводзіцца нам працаваць, падбіраць эквіваленты. Мы ўвялі пры перакладзе кодэксаў некаторыя новыя тэрміны, у прыватнасці сужэнцы, у значэнні супругі па-руску. Іншае выйсця не было. Мы адразілі старажытнае беларускае слово «тастамент» у значэнні завяшчання. Это слово ўжывалася яшчэ ў 14-18 стагоддзях у перыяд Вялікага княства літоўскага. Здаецца, так званая барацьбіты за справядлівасць, што па-за мяжой якраз і складаюць матчынай тастамент. Белорусский язык теряет коммуникационную функцию в обществе. Беларусь на последних позициях по использованию национального языка в медиа и быту. І гэтую локшыну вешаюць на вушы, пакуль на першым інфармацыйным ідуць навіны Мінска. У прамым эфіры на першым інфармацыйным і на тэлеканале «Беларусь-24» навіны сталіцы Мінскай вобласці. У студыі Евген Калечыц. Вітаю коротка пра асноўныя падзеі. На «Беларусь-1» расказваюць і пра надвор'е. Вітаю вас, шаноўныя тэлегледачы. Надвор'е не перастае нас здзіўляць. А зранку да ночы трансліруе сапраўдныя каштоўнасці тэлеканал «Беларусь-3». А у мяне атрымаецца аднаму калыханку весці. Я ж яшчэ маленькі.
скарбонка беларускай тоеснасці, якую так беражліва ахоўвае Белтэлерадыёкампанія. Пакуль у 2020-м так і марылі некаторыя аднадзённыя зоркі пахайпіць, загрэбці сабе дзяржаўны скарб, самаадданыя спецыялісты засталіся разам з добрым вечным. За кожным тэлевядучым, які працаваў на тэлеканале «Беларусь-3», стаяў прафесійны спецыяліст, рэдактар, які валодаў беларускай мовай на дасканалым узроўні, якія пісалі тэксты тым, хто зараз не працуе на нашым тэлеканале. Таму казаць, што менавіта пасля 2020 года у нас стала менш беларускай мовы на тэлеканале, гэта не так. Мова ліецца круглыя суткі праз хвалі беларускага радыё. Як не сёрфім з рокавай сталіцы на інтэлігентную культуру. Першы нацыянальны канал размаўляе са сваёй аўдыторыяй на мове 18 гадзін запар. Адзін толькі радыёфакт, больш за 30 гадоў у эфіры. Ставлюся так негатыўна да тых спроб прыватызаваць нашу беларускасць, нашу нацыянальную ідэнтычнасць і спекуляваць на гэта. Рэчы, якія недаравальныя. Ведаеце, таму што калі ты імкнешся захоўваць сваю нацыянальную ідэнтычнасць, а у глобальным сусвеце гэта вельмі і вельмі важна. Таму што межы зараз сціраюцца вельмі лёгка і вельмі хутка. І ўсё дзякуючы гэтаму глобалізму, гэтым інфармацыйным тэхналогіям, гэтай вось уніфікацыі, але ж тое, што мы ствараем, сваё, уласнае, беларускае, яно ствараецца на роднай зямлі, тымі людзьмі, якія тут жывуць. Гэта і таксама нашы літаратары, нашы паэты, нашы пісьменнікі. Што пішуць не ў стол, штогод пераконваецца кожны наведвальнік міжнароднай кніжнай выставы кірмашу і Дня беларускага пісьменства. Адначасова гэта нацыянальная паліцыя і адкрыты мікрафон. У мінулым годзе прэзентацыя разгарнулася ў Івацевічах. Свае думкі агучвалі звыш 150 майстроў слова. Там і свежая лічба па выданнях. Больш за 9 тысяч толькі за 2023 год. Усяго 468 суб'ектаў гаспадарання ў дзяржаўным рэестры выдаўцоў. Так, ці ёсць падставы перажываць за тых, у каго бізнес не пайшоў? Паслухайце, асабліва не зачынілася, па-першае, па-другое, гэта на фоне здабыткаў нават і не заўважна. Статыстыка на баку тых, хто працуе ў нашай краіне, хто працуе на нашу краіну, хто заклапочаны ў суверэнітэце, ў дзяржаўнасці Рэспублікі Беларусь. Дарэчы, недавно я укладаў зборнік апавяданняў маладых пісьменнікаў, і там аўтары ад 17 до 35. Прычым даволі цікавыя аўтары, хтосьці з іх працуе ўжо на ўзроўні намесніка дэкана факультэта, напрыклад, у політэхнічнай вышэйшай навучальнай установе. Гучыць тэма суладнасці пакаленняў, тэма традыцый, у тым ліку сямейных традыцый, традыцыі ўвогуле, якія звязаны з жыццём прашчураў, з тымі выпрабаваннямі, якія на іх долю патрапілі. Гэтыя тэмы і ў афішы рэспубліканскага тэатра беларускай драматургіі. Сцэна, якая паралельна з купалаўскай, дапамагае пабачыць, адчуць душу беларускую. У 80 гадоў вялікай перамогі бестселлер «Альпійская балада» па Быкаву. Надеі выжыць у лагеры смерці не было ніякай. Сёння зранку іх турбавала толькі адно – у апошні раз рызыкнуць вырвацца на волю. І сёння ў тэатр цяжка своечасова урваць квіток, бо ставіць хітовыя эпізоды нашага жыцця. РТБД захоўвае код памяці і праз новыя сцэнарыі. У нас в Цэнтры беларускай драматургіі ладзяцца лабараторыі драматургічныя. І вось уже 3-й год запар я бачу, што вось у нас там па 5 удзельнікаў. І вось зараз мы чакаем адзін беларускамоўны тэкст з апошняй лабараторыі, таксама менавіта пра культурныя традыцыі, пра вёску, пра то, як жыць сучаснаму беларусу так у мегаполісе, але з той прагай да каранёў, да сямейнай гісторыі. Таму так, я магу сказаць, што тэндэнцыя зараз такая, што маладыя беларускія драматургі абіраюць беларускую мову часцей, чым гэта было, напрыклад, 5 год таму. За гэты час змяніўся і Крэўскі замак, першы з каменю ў краіне. У 2017-м руіны пачалі рэаніміраваць. Цытадэль, дзе Польшча і Вялікае княства Літоўскае падпісаліся пад уніяй, падзякавала. Адкрыла нашчадкам сваю схаваную 3-ю вежу. І зараз гісторыя, якой больш за 6 стагоддзяў,
паўстае з зямлі. Без падтрымкі дзяржавы гэта было б немагчыма. 22-23 год, вы бачыце, сцяна паўднёва-заходняя, она была завершана, здадзена ў эксплуатацыю, і вось сёння ідуць працы па паўднёва-ўсходняй сцяне. Вы можете бачыць іх. І вось на сённяшні дзень, у 25-м годзе, сродкі выдаткаваны ў поўным аб'ёме на ўвесь аб'ём будаўніцтва. Гэта 1 840 000 рублёў. Дзяржаўныя выдаткі – гэта асноўны сродак для правядзення рэстаўрацыйных, ремонтных, кансервацыйных работ на аб'ектах гісторыка-культурнай спадчыны. Урадам зацверджана канцэпцыя развіцця нацыянальнай культурнай прасторы. Гэта адзін з асноўных дакументаў, які па сваёй сутнасці з'яўляецца такой квінтэсэнцыяй дзяржаўнай культурнай палітыкі на бягучую перспектыву. Калі гаворым пра гістарычную памяць, маем на ўвазе і замкавую эпоху. Тое, што знішчылі нацысты, зараз нацыянальная каштоўнасць. Падмуркі не засталіся травою парослымі. Ні ў Гальшанах, ні ў Гродні, ні ў Косава. Мір і Нясвіж таксама ў 90-х не былі тварам краіны ў сусветнай прасторы. Падтрымка культурных арт-кластараў працягваецца і сёння. Ішлі рэстаўрацыйныя работы і адбывалася закупка экспанатаў для того, каб мы маглі напоўніць нашы калекцыі, нашы фонды. Дзяржава увогуле затраціла больш за $70 мільёнаў. Таму прыклад, каб ніхто не казаў, што ў Беларусі мала ўвагі дадаецца культуры. Кожны год мы стараемся купіць тое, што на аукцыёнах з'яўляецца, тое, што нам прапануюць калекцыянеры. Недзе па Еўропе сёння рассцілаюцца і нашы слуцкія паясы. 48 каштоўных адзінак, і гэта толькі пра вядомыя. Скарб страцілі за першыя 3 месяцы Вялікай Айчыны, калі ў мастацкім музеі арудавалі дырэктар Дрэзненскай галерэі і упаўнаважаны за перапіс каштоўнасцей Гімлер. Таму тым, хто перажывае за стан беларускай культуры, ёсць чым заняцца. Пакуль там языкамі свярбяць, дзяржава працягвае ткаць і гэты нацыянальны сімвал у Слуцку. Дзякуючы прэзідэнту і дзякуючы яго настойлівасці, дзякуючы яго чаканню, што ў вас вучонае атрымаецца, адбылася дзяржаўная праграма. І яна, на маю думку, была паспяховай. Мы зараз маем не толькі копіі слуцкіх паясоў, як элемента мужчынскага касцюма, які не носяць і паясамі не карыстаюцца, але з'явілася тое, што мы называем нашай грунтоўнай, важкай памяццю. І вось менавіта дзеля гэтага, дзеля будучыні, дзеля выхавання нашай моладзі на гэтых лепшых традыцыях з'явілася і праграма. Цэлы патэтычны дзённік памяці напісалі і ў вялікім тэатры. Творцы здзьмулі пыл са старых партытур Цікоцкага, Багатырова, Вагнера. Гэта таксама наша біяграфія. Эпілогам у маштабным праекце, што рэалізавалі дзякуючы гранту прэзідэнта, стала клятва словамі Караткевіча «Краю, які ніколі не пакінем». Іх чула Брэсцкая крэпасць, Санкт-Петербург, Москва. Праекты накшталт патэтычнага дзённіка памяці становяцца не проста музычнымі падзеямі сёння. Яны становяцца сапраўднымі культурнымі прэзентацыямі эпохі. Праз іх вялікі тэатр імкнецца захаваць памяць. Важным фактарам сёння з'яўляецца і падтрымка з боку гледачоў, якія цікавяцца беларускай культурай на сцэне нацыянальнага тэатра. Гледачы праяўляюць жывую цікавасць да беларускага рэпертуару, задаюць пытанні пра будучыя пастаноўкі беларускіх аўтараў і актыўна наведваюцца на спектаклі. Адсутнасць культурнага развіцця ўнутры краіны, дэфіцыт ідэй і матывацый, немагчымасць застацца з беларускасцю і, даруйце, нацыянальная ёсць экстрэмізм. Такая ода адбеглых да беларускай культуры сёння. За пацверджаннем зайшлі ў госці да Беларускага саюза мастакоў і выставы «Арт-Мінск». «Арт-Мінск», ён ладзіцца ўжо 8-й год. І, як ведаю, больш за 1000 заявак, мы можам казаць пра тое, што мастакі ёсць маладыя мастакі, которым цікава і трэба выказвацца.
Да, безумоўна. Ведаеце, вось апошнія гады існуе такі пэўны бум вакол арт-мінска. Заявак много. Прычым гэта не толькі сябры Беларускага саюза мастакоў. У гэтых велізарных падзеях ёсць вялікі сэнс. Это магчымасць заявіць аб сабе. Это першае. І, відаць, это самае важнае. Тут ёсць мецэнаты, тут ёсць сябры саюза, тут ёсць вельмі сур'ёзныя крытыкі, часопісы, ёсць людзі, которые набываюць творы, таму што ўсё ж такі гэта для нас такі своеасаблівы арт-рынак у беларускім мастацтве. У работах размовы бабуль, філасофскія разважанні і міфалогія. Адкуль пайшлі сапраўдныя беларусы. Што не праца, наш культурны код, яго пераказ. Увогуле разумее кожны, хто працуе на гэтай зямлі, як важна не адступіцца ад сваіх ідэалаў. Берагчы пачуццё уласнай годнасці, пакуль з'ехаўшыя байкі баяць наконт выдуманага знішчэння, каб зноў набіць свае кішэні. Спыняемся і мы на незалежнасці ад чужых меркаванняў, у якіх ніякай павагі, ні кроплі да нашых рэальных дасягненняў. Беларусы, канешне, працягнуць ствараць, будуць мовіць народнай матчынай і развіваць нашу нацыянальную культуру, нягледзячы ні на што.